У Беларусі ёсць шмат месцаў, якія можна наведаць падчас падарожжаў. Адно з іх – пасёлак Зэльва. Тут знаходзіцца велічны неагатычны касцёл Святой Тройцы 1913 года пабудовы. Яго ўзвялі з жоўтай цэглы на месцы ранейшага драўлянага касцёла. У савецкія часы храм не дзейнічаў. У ім размяшчалася крама, а затым зернясховішча і склад. Касцёл вярнулі католікам у 1989 годзе. Яшчэ адна цікавостка Зэльвы – праваслаўная царква Святой Жываначальнай Тройцы, пабудаваная ў 1815 годзе як уніяцкі храм, а ў 1910 годзе пераасвечаная ў праваслаўную царкву. У храме знаходзяцца дзве цудатворныя іконы, якія царкве падарыў расійскі імператар Аляксандр II. Прыхаджанкай гэтай святыні была беларуская паэтка і празаік Ларыса Геніюш. На беразе мясцовай ракі Зэльвянкі размешчаны атмасферны вадзяны млын канца 19 стагоддзя. Раней ён меў 4 паверхі і мог апрацоўваць цэнтнеры зерні. Збожжа для апрацоўкі гаспадары куплялі ў людзей, малолі і па чыгунцы перапраўлялі ў розныя польскія гарады. На ўскраіне Зэльвы можна наведаць маляўнічае зэльвенскае вадасховішча. Гэта самы вялікі вадаём у Гродзенскай вобласці, створаны на рацэ Зэльвянка ў 1983 годзе. Плошча вадасховішча складае 12 км², а найбольшая глыбіня – 7,5 метраў.